1849 годзе бацька набывае маёнтак Якушоўку. Сюды з мастаўлян перавозіць абсталяванне для ткацкай фабрыкі, а таксама робіцца паўнавартасным уладальнікам зямлі, а не арандатарам. Маляўнічае месца на пагорку. За рачулкай Ятвей пачынаецца Белавежская пушча. Тут адбылося зацверджанне каліноўскіх у дваранскім званні. Якушоўка засталася за каліноўскімі і пасля паўстання, але сам маёнтак згарэў перад Першай сусветнай вайной. Кажуць, што ліпавую алею пасадзіў асабіста Кастусь, а на месцы, дзе быў фальварак, усталяваны памятны крыж і камень. А там, дзе была сядзіба, у 90-е гады быў праект стварыць музей. Але, як бачна, гэты праект застаецца праектам і да сёння. З Якушоўкі браты Каліноўскія едуць у Свіслач вучыцца ў гімназіі. Гэты горад мае сваю старадаўнюю гісторыю. Упершыню узгадваецца ўжо ў епатіўскім летапісе 1256 год. Як сведчыць вось гэты фрагмент з летапісу на камяні да гадавіны гораду. Тагачасную Свіслач можна пабачыць на малюнку Напалеона Орды. Гэта быў цэнтр гандлю і жыцця. Горад, які нагадваў сваёй прыгажосцю заходнюю Еўропу. У Свіслачы захаваўся будынак былой гімназіі. Тут вучыўся адзін з лідараў паўстання Ромуальд Траўгут, а таксама браты Віктар і Кастусь Каліноўскія. Гэтая гімназія была вядомая на ўсю губернію, вядомая сваімі ідэямі лібералізму, рэвалюцыйнасці, рамантызму ды нацыянальных вартасцяў. Навучэнцы размаўляюць пра адраджэнне Рэчы Паспалітай і адмену прыгоннага права, чытаюць забароненую літаратуру. Гэта непакоіла тагачасныя ўлады, а таму паволі гімназія страціла свой статус знакавай навучальнай установы. У Свіслач варта прыехаць яшчэ і таму, што толькі тут стаіць адзіны помнік Кастусю Каліноўскаму ў Беларусі. Ёсць, што праўда, яшчэ і два памятныя знакі, але таксама ў гэтым горадзе. Гэты помнік каля школы мастацтва углядаецца на алею помнікаў, дзе таксама адзіны, але помнік Сталіну. Старэйшы брат Віктар працягне адукацыю ў гарадзенскай гімназіі. Пазней паступіў на медыцынскі факультэт Маскоўскага універсітэту, дзе квітнелі дэмакратычныя ідэі. Пасля заканчэння Свіслацкай гімназіі Кастусь Каліноўскі прыязджае ў Якушоўку і жыве тут 3 гады, дапамагае бацьку па гаспадарцы. Аднак узнікае канфлікт з мачыхаю, пасля чаго Кастусь едзе да брата ў Маскву. Гэта час сканчэння Крымскай вайны, прыход да ўлады Аляксандра II ды спадзевы на адмену прыгоннага права, чаканне дапамогі з захаду і вызваленне ўласных зямель ад акупантаў. У Якушоўку Кастусь Каліноўскі вярнуўся ў 1861 годзе пасля сканчэння універсітэту і няўдалай спробы замацавацца ў Вільні. Але быў тут нядоўга. Узнікае чарговы канфлікт з мачыхаю, бацька дае 12 рублёў на дарогу, наймае падводу і кажа, што цяпер адукаванаму чалавеку лягчэй шукаць свой хлеб. Кастусь жыў паміж горадняй і Вільняй, дома часам бываў. У Якушоўку ў 1862 годзе вярнуўся брат Віктар. Цяжка хворы на сухоты, ён хутка згасаў. 25 кастрычніка Віктара не стала. Віктара пахавалі ў Свіслачы на публічных прыходскіх могілках. Развітацца з братам Кастусь не паспеў. Ён прыедзе дадому ў Якушоўку, а таксама сюды на магілу брата толькі ў сярэдзіне лістапада, рызыкуючы быць арыштаваным.
На свіслацкіх могілках у 90-е гады з'явіўся адноўлены крыж. Хаця ёсць сумневы, што на гэтым месцы пахаваны менавіта Віктар Каліноўскі. Гэта месца сімвал, дзе штогод адбываецца свіслацкі фэст памяці, куды прыязджаюць тыя, для каго ідэалы Каліноўскага ўсцяж жывыя.